Ale przywitają Pana Jezusa. Staniemy na kolanki. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony świętszy sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пана з вами. I z duchem Twoim. Величный Бог у своей святыни, Бог Израиля, и Он силу и моц дає народу своему, благословленный Бог. Уважаемые братья и сестры, гэтымі словами антифона на вгод распачинаем святую імшу ва урачистость у гадавіну посвячення нашего костела. Сегодня особливый день, коли дякуем Пану Богу за нашу святыню, место, где можем збираться, як супольность, место, где атрымліваем сакраменты. Дякуем так само за супольнасць, якая складаецца з кожнага з нас, з гэтага жывога касцёла. Падчас сённяшняй святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Дануты Касцюшка. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць, каб годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Помолимся, усемогутный Боже, Ты штогод дозволяешь нам отзначать день посвящения этой святыни. Выслухай просьбы Твоего народа и учини, каб ён заўсёды з чистым серцем служив Тебе тут і досягнув повноти откуплення. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Володарстваў. Соломон став перед ахвярником Пана, перед усім сходом Ізраїля, узняв руки до неба і сказав: «Пане Боже Ізраїля, нема такого Бога, як Ти, ні у версі у небесах, ні у низі на землі. Ти заховуєш заповіт і милосердність до слугів Твоїх, які ходять перед Тобою усім своїм серцем на землі. Бо коли небеси і небо небесаў не можуть змістити Тебе, тим більше гэты дом, який я побудував Тобі. Але погляди, Пане мой Боже, на молитву слуги Твоего і на його просьбу. Почуй крик і молитву, якою слуга Твой молить Тебе сьогодні. Нехай уночі і удень в очі Твої глядять на гэтую святыню і на гэта месца, про якое Ты сказав: «Моє ім'я буде там», каб почуць молитву, якою будзе молиться слуга Твой на гэтым месцы. Почуй просьбу слуги Твоего і народу Твоего Израиля, калі яны будуць молиться на гэтым месцы. Ты слухай на месцы Твоего пребывання ў небесах, почуй і прабач. Гэта Слово Божие. Милые шатры Твои, Пане могутя, милые шатры Твои, Пане могутя, знемогая им кнется душа моя у дворы Пана, сердце мое и тело радостно кличуть до Бога живого. Милые шатры Твои, Пане могутя. Нават верабей знаходзіць сабе дома ластаўка гняздо, дзе кладзе сваіх птушанят. Каля алтароў Твоих, Пане могутя, король мой и мой Боже. Милые шатры Твои, Пане могутя, щасливые, хто живе у доме Твоим, яны вечно спяваюць Табе. Щасливый человек, сила якога у Табе, моц ихняя буде узрастать. Милые шатры Твои, Пане могутя, бо один день на Твоих дзядзінцах лепший за 1000 іншых. Лепш буду стоять на дороге дому моего Бога, чим жить у шатрах грешников. Милые шатры Твои, Пане могутя. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ви будовля Божия. Я, паводле даць знамені ласки Божией, як мудрий дойлід, поклав подмурок, а інший будує. Нехай кожен глядить, як будує, бо ніхто не може покласти іншого подмурку, окромя покладеного, яким єсть Єсус Христос.
Ці не ведаеце, што вы святыня Божая, і што Божы Дух жыве ў вас. Калі хто знішчыць святыню Божую, таго знішчыць Бог, таму што святыня Бога святая, а ёй з'яўляецеся вы. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Отець шукає правдивих визнавців, тих, хто поклоняється йому духу і правді. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Żanczyna z Samarii każe Jezusu: Panie, ja бачу, что Ты пророк. Отцы наши поклонялись Богу на этой горы, а вы кажете, что у Иерусалиме есть место, где треба поклоняться. Каже ей Jezus: Wierz mnie, żanczyna, что надыходить година, коли и не на этой горы, и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу. Вы поклоняетесь тому, чего не ведаете. Мы поклоняемся тому, кого ведаем. Бо збавление от юдеев. Але надыходить година, и теперь уже есть, коли правдивые вызнавцы будут поклоняться Отцу у Духу и правде. И таких вызнавцев шукає себе Отец. Бог есть Духом, и те, кто поклоняется Ему, повинны поклоняться у Духу и правде. Это слова Пана. Похвален Иисус Христос. Что сегодня за день? День всех померлых. Не, сегодня... День, когда будем вспоминать всех померлых, будет во вторник. Еще треба дожить до вторника. Сегодня что за день? День всех святых. Не, всех святых завтра будем вспоминать. Сегодня какой день? День автомобилиста. Вот, день автомобилиста. Да, дойдем мы до толку. Сегодня какой день? День костела. День костела, ну, хорошо, уже ближе. День прославления сатаны. Не. Сегодня день який? День всех померлых. День недели какой сегодня? День Великого Какой день недели? Воскресенья. Ну, наконец-то дошли. Воскресенье. День костела, кто-то уже сказал, да? Ну, хорошо, что помню, что в воскресенье нужно прийти в костел на святую мшу. Дети, сегодня особенный день, но к этому еще празднику мы чуть попозже об этом празднике поговорим. В нашем городе есть много разных зданий, да? Какие есть самые большие здания, какие вы знаете? 10-этажные. 10-этажные дома. Что еще есть в городе? 60, да. Ну, давайте все, дома откинули. Здания какие-нибудь там. Есть у нас кинотеатр? Есть. Есть у нас бассейн? Есть. 2 бассейна даже мне подсказывают. Что у нас еще есть в Лиде? Европа. Евровод большой. Есть. Что еще в Лиде есть? Лидская гостиница. Гостиница. Что еще? Лидский замок. Лидский замок. Что еще у нас есть? Белорусский банк. Белорусский банк и много еще разных банков. Аби було з чим ходити в этой банки, что еще? Владимира Крызы. Статуя Владимира Крызы. Статуя есть, добре. А костел у Лиді есть? А чому ви не говорите, що у Лиді так само костели есть? Есть костели, так? Разные будинки есть, да, як уже сказали, есть и кинотеатры, и бассейны, и магазины, и доми, але есть так само костели,
будинки святые, куда мы приходим, как молиться. Теперь трошки с вами поразважаем. Когда мы приходим у бассейн, так, ці, скажем, у спортзал, то мы як приходим? В костюме, да, в туфлях или нет? Или приходим в спортивном костюме? В спортивном костюме, да? Если приходим в бассейн, приходим и там перейдемся в купальный костюм, да? Скажем, каждое место от нас вынуждает, скажем, какого-то внешнего вида такого, да? Приходим в кинотеатр, допустим, но то тихо сидим и смотрим фильм. Если приходим, не знаю, на пробежку, то тоже, скажем, удобная одежда, удобная обувь. Идем куда-нибудь в ресторан, допустим, но то одеваемся красиво. Сегодня сказали день костела, день недельный, когда приходим в костел. Як мы повинны приходить в костел в спортивном костюме? Ну, хіба не, с паном Иисусом сегодня в футбол играть не будем, не? Не приходим тоже, скажем, в чем-то там, скажем, таком, а-ля, что я покажу, что у меня вот есть такая одежда, а у кого-то другого нет. Не. Але приходим одетые, пригожа, бо приходим до Пана Бога на гэтую сустрэчу. Нават, скажем, повинны приходить лепей апранутые, чем, например, приходим в ресторан, чем в костюмах там ходим здесь, у театры и так далее. Приходим, скажем, и уже вымагае от нас гэты выгляд. По-другое, когда мы уже сказали, в бассейне плаваем, в спортзале там бегаем, занимаемся, когда мы приходим у кинотеатр, тихо глядим кино, когда мы приходим у святыни, что мы повинны робить? Прославлять Пана Бога. Прославлять Пана Бога, то бишь удзельнічаць у святой імшы. И спевать, и отказывать, и слухать Божие Слово, и не только. А часом тяжко нам поднять голову, бо тут есть тексты песен, не? Тяжко? Ну не тяжко, хіба можно поднять голову, как добро удзельнічаць, плённо удзельнічаць у святой імшы. Повинны так само, скажем, вымагаць от себе, не бояться, бо часом выходишь на імшу, Пан з вами, а у отказ з Духом Твоїм. Так тихо, не? А нас шмат. Уявите себе, как на футболе болельщики кричали «Ура! Гол!» Да? Какие это болельщики? Слабые болельщики, не? Таких болельщиков сказали, идите вы лепи до хаты, сонные так. Мы приходим, как прославлять Бога. Мы повинны грамчэй быць, чым гэтыя балельшчыкі нават, бо мы прыходзім на сустрэчу з Езусам. Таксама сваім удзелам у святой імшы мы праслаўляем спевамі, адказамі, калі чытаем Божае Слово, не баяцца таксама. Але, напэўна, таксама падчас святой імшы павінны захоўвацца так належна. Не размаўляць між сабою, не балавацца, хаця некаторыя мяне до сих пор яшчэ не пачулі, но стоячы блізка пры алтары і не чуюць, як себе трэба весці ў касцёле. Павінны пабожна маліцца, не адвлекаць кагосьці. Уже калісьці з вами размаўлялі пра спакусы, не быць такім кусіцелем для іншага, не мяшаць, не перашкаджаць маліцца камусьці. І сёння такі дзень, калі мы дзякуем Пану Богу менавіта за наш касцёл, за гэта месца, дзе мы можам збірацца. Месца, дзе мы атрымліваем святыя сакрамэнты, жывем гэтымі сакрамэнтамі. Як Езус маліўся аб еднасці, мы таксама у гэтай, скажем, еднасці, у супольнасці адной жывем, у супольнасці парафіяльнай. І еднасць праяўляецца таксама ў тым, што мы, прымаючы святую камунію, з'яўляемся, як сёння святы Павел гаворыць у лісце да Карынцянаў, з'яўляемся святыняй Духа Святога. Прымаючы святую камунію да свайго сэрца, дзеці яшчэ вы рыхтуецеся да гэтага, але ўжо дарослыя прымаюць святую камунію, становімся такой святыняй, такім жывым камнем. Касцёл пабудаваны з цаглінак, з гэтых камней, не? А мы, як супольнасць,
Супольнасць парафіяльна таксама з'яўляемся такім касцёлам, толькі жывым касцёлам, такімі жывымі камянямі, бо кожны складае, уваходзіць у гэту супольнасць парафіяльную, супольнасць касцёла жывога. Таму сёння молімся і просім Бога, каб умацаваў нашу волю, каб умацаваў нас сваімі дарамі, сваёй ласкаю, узбагаціў, каб мы сапраўды стараліся быць гэтай святой святыняй Божаю, каб мы дбалі пра гэтую святасць, як ужо тут не раз успомнілі, што Дзень усіх святых будзем заўтра перажываць і ўспамінаць. Дзень усіх святых, калі усіх святых, якія ўжо ў валадарстве нябесным ёсць, мы будзем іх успамінаць. Можам назваць заўтрашні дзень, што заўтра дзень імянінаў кожнага з нас. Бо заўтра будзем успамінаць усіх святых, якія ўжо знаходзяцца ў валадарстве нябесным, якіх мы ведаем, якіх касцёл успамінае. І да гэтай святасці кожны ідзе. Таму сёння святы Павел гаворыць да нас, што мы з'яўляемся святыняй Духа Святого. Мы з'яўляемся такім жывым касцёлам, таким табернакулем, дзе жыве Езус Христос. Таму няхай наше жыццё, наše паводзіны і нашыя словы будуць пацвярджэннем таго, што кожны з нас з'яўляецца святыняю Духа Святога. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворана, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага зволення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, кому разом з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Азначаючы сёння свята пасвячэння нашага касцёла, узнясём да ўсемагутнага Бога нашай удзячныя малітвы. Молімся, каб касцёл, які заснаваў Езус Христос, заўсёды абвяшчаў Божую хвалу сярод усіх народаў. Цябе просім. Молімся за нашых духоўных пастыраў, каб яны цешыліся шчодрым Божым благаслаўленнем і багатым дарам ягонай ласкі. Цябе просім. Молімся, каб усе вызнаўцы Христовага касцёла верна выконвалі абавязкі свайго хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молімся за тых, хто садзейнічаў будаўніцтву нашай святыні, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе за сваю працу. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы шанавалі сваю святыню і клапаціліся пра яе стан. Цябе просім. Молімся аб здароўі і Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для Саліцкай Елены і Яна. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Дануты Касцюшка. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа,
як і усіх людей закликаєш до святості, вислухай молитви свого Костьола і допоможи нам жити згодно з нашим християнським покликанням праз Христа Пана нашого. Приносим на Тебе свои дары. Прими молитву нашу и любовь. Хай будет прославленный Христос Тебе спеваем гимн хвалы. Приносим на Тебе свои дары. Прими молитву нашу и любовь. Хай будет прославленный Христос Тебе спеваем гимн хвалы. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Христу. Святый Боже, сьогодні ми вспоминаємо день, у який Ти наповнив дом Твой святостю і славою. Прийми ласкаво дари, які ми Тобі приносим на гэтым святым месцы, і учини нас самих милой Тобі ахвярой праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо ў гэтым бачным доме, які Ты дазволіў нам збудаваць, і дзе апякуешся сваёй сям'ёю, што да Цябе вандруе, дзівосным чынам Ты паказваеш і здзяйсняеш таямніцу свайго паяднання з намі. На гэтым святым месцы Ты будуеш сабе тую святыню, якую, як жывыя камяні, складаем мы самі. І чыніш, каб касцёл, рассеяны па свеце, вырастаў у адзінае цела Хрыста і дасягнуў сваёй паўнаты ў спакоі небеснага Єрусалема. Таму сабраныя ў Твоёй святыні і з'яднаныя з усімі святымі, мы праслаўляем Цябе, усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Подобним чином по вечері узяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм вучням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага заповеду, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Вспоминаючи смерть и смертвое повстание Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі, удосконали його у любові. Разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом і у Христе, Тебе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, который есть у небе, святым будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, как ми були завсюди вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єсуса Христа. Бо Твоє владарство і моць і хвала. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно з Твоєю волі, а дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Який вічне все
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленне покликане на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти вийшов до мене. Але скажи тільки слово, і буде здоров'я душа.
Помолимся. Пане наше Боже, во урочистость посвящения этой святыни, мы склали Тебе ахвяру прославления. Просим Тебе, наполни нас небесным благословением и радостью, как наша супольность была годною святыней Твоей славы, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матері Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсафа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінів, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем уважліва душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні будзем маліцца супольна, а інтэнцыя жывога ружанца на месяц лістапад будзем маліцца, каб Бог благаславіў дабрадзеяў і ахвяравальнікаў касцёла. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем заўтра 1 лістапада урачыстасць усіх святых. Парадак набажэнстваў у нашым касцеле наступны. У 7:30 святы ружанец з выпамінкамі, ютрань за памерлых і святая імша о гадзіне 9. Таксама святыя імшы о гадзіне 11, 13, о гадзіне 16 святой імшы не будзе. У 17 гадзін святы ружанец з выпамінкамі, нешпары за памерлых і святая імша о гадзіне 18:30. Вернікі, якія падчас актавы з 1 па 8 лістапада наведаюць могілкі, могуць атрымаць поўнае дараванне грахоў, адпуст, дараванне Богам часовых караў на зямлі і ў чыстцы, якое можа быць ахвяравана за памерлых. Наведванне могілак 1 лістапада у 11 гадзін плясавічы і цвермы, у 12:30 пашкі і цябы і о гадзіне 14 малэйкаўшчына і споркаўшчына. 1 лістапада пасля імшы о гадзіне 11 адбудзецца ў нашай парафіі баль усіх святых у выкананні дзяцей нашай парафіі. Баль праводзіцца з мэтай паказаць святасць у штодзённым жыцці, а таксама каштоўнасці дабра, праўды і любові да Бога. Умовы ўдзелу трэба выбраць святога і падабраць адпаведны касцюм. Для дзетак, канешне. 2 лістапада успамін усіх памерлых вернікаў. Ушанаваўшы трыумф тых верных, якія ўжо ўвайшлі на неба, касцёл успамінае ўсіх, хто ў чыстцы каецца за свае грахі, каб ім дапамагчы. Касцёл прадстаўляе Пану Богу малітвы, дараванне грахоў, атрыманае праз жывых, перш за ўсё праз ахвяру Хрыста, якая прысутнічае ў святой імшы. Парадак набажэнстваў святой імшы о гадзіне 8 не будзе. У 7:30 святы ружанец з выпамінкамі і о гадзіне 9 святая імша злучаная з ютранню за памерлых. О гадзіне 12 святы ружанец з выпамінкамі і святая імша ў капліцы святой Барбары на старых могілках, а пасля імшы працэсія з малітвай за памерлых. О гадзіне 14 2 лістапада святы ружанец з выпамінкамі і святая імша ў Ётках каля могілак і пасля імшы працэсія з малітвай за памерлых. У касцёле о гадзіне 17 святы ружанец з выпамінкамі і ў 18:30 святая імша з нешпарамі за памерлых. На працягу актавы асаблівым чынам молімся за памерлых, каб добры Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. У нашым касцёле до 8 лістапада ўключна будуць ахвяраваныя святыя імшы з выпамінкамі ў інтэнцыі нашых памерлых з раніцы о гадзіне 8:30 і ўвечары о гадзіне 17 ружанец і потым святая імша ад 4 па 8 лістапада ад гадзіны 17:30 увечары. 8 лістапада заканчэнне актавы ўрачыстасці ўсіх святых пасля імшы вячэрняй у касцёле адбудзецца працэсія з малітвай за памерлых.
4 листопада успамін святого кароля Барамея, біскупа. Гэта дыяцэзіяльны дзень малітваў за памерлых святароў. Гэта таксама першы чацверг месяца. Молімся аб шматлікія і святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. 5 листопада, першая пятніца месяца, ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, а 6 листопада, першая субота месяца, ушаноўваем Беззаганнае сэрца Марыі. Наступная нядзеля, 7 листопада, першая нядзеля месяца, адарацыйная, як заўсёды пасля святой імшы гадзіне 9 выстаўленне Найсвяцейшага сакрамента, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да 13 гадзіны. Пасля імшы а гадзіне 13 урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таемніц. У гэты дзень, 7 листопада, распачнем навенну перад урачыстасцю Найсвяцейшай Панны Марыі Вастрабрамскай, Маці Божай міласэрнасці, галоўнай апекункі нашай дыяцэзіі. До 16 листопада, пасля вечерняй святой імшы, пры алтары Маці Божай Вастрабрамскай будзем маліцца, аддаючы ўсіх нас асаблівай апецы Найсвяцейшай Панны Марыі. У наступную нядзелю ахвяраванні, якія будуць збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. У закрыстыі запісваем на святай імшы выпамінковыя за нашых памерлых. Таксама ў закрыстыі можна набыць знічы, якія запальваем на могілках, і календары на новы 2022 год і на беларускай і на польскіх мовах. Таксама 1 листопада о гадзіне 13 на могілках Зосіна адбудзецца святая імша, і 2 листопада на новых могілках Зосіна 2 святая імша таксама о гадзіне 13. Яшчэ одна аб'ява, інфармацыя. У Лідзе аб'яўляецца набор слухачоў на курсы сямейнага жыцця пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі на новы навучальны год. У навучанні могуць прымаць удзел усе жадаючыя, якія зацікаўлены дабром сям'і. Падрабязную інфармацыю можна атрымаць у закрыстыі. Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, вас, вашыя сем'і, даручаем Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Powstania ze snu śmierci, Ciebie prosi, Bogu trwać nauczy nas, wieci do Syna, sercem przynosi, szczerze rozkrywszy всей duszy, my Ciebie prosi, nauczy swojej кожны з нас быць хоча добрым, прагне жыць, як Божы сын. Сэрцы прыносі, шчыра раскрыўшы ўсе душы, мы Цябе просім, навучы сваёй пакоры, кожны з нас быць хоча добрым, прагне жыць, як Божы сын. Нехай będzie pochwalony.
Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Еще у меня одно объявление. Кто внимательно слушал оглашение, тот понял и знает, что завтра что за праздник. Что это значит? Будет бал на 11. Будет бал святых на 11 часов. То есть завтра в 11:00 в костеле приходим переодетые в костюмы святых. Завтра